Замест беларусаў узбекі, замест чорна-белых кароваў чырвоныя. Старыя новыя абяцанкі для аграрыяў. Беларуская прапіска эліты ўсесветнага тэнісу Арына Сабаленка ў Менску. І чым жыве беларуская культура ў вымушанай эміграцыі. Аўторак, 14 ліпеня, 19 гадзіна. Аб'ектыў, я Валер Руселік, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. Дзень сурка па-беларуску Лукашенко даручыў распрацаваць праграму па развядзенню ў Беларусі чырвоных кароў. З гэтых самых словаў мы маглі пачаць навіну і 5 гадоў таму. У 2021 Лукашенко ўжо наведваў тое самае ўзорнае прадпрыемства в Усце. І ўжо тады новую чырвоную пароду абяцалі распаўсюдзіць па ўсіх рэгіёнах краіны. Чаму ж замест унікальнага малака і сыра беларусаў зноўку кормяць старымі абяцанкамі, высвятляў Зміцер Смак. Чарговы дзень картэжы чыноўнікаў парушаюць спакой усходніх вёсак краіны. Калі учора на Магілёўшчыне Лукашенко абяцаў замяніць беларускіх аграрыяў узбекамі, то сёння ў Віцебскай области загадаў замяніць чорна-белых кароў чырвонымі. Сколько должно быть каждый год этих коров? Комплексы как бы устроить. В общем, целая программа. Хоць чырвоныя каровы і даюць звычайнае белае малако, але яно, са словаў навукоўцаў, надзвычай карыснае. І здавалася, намер разводзіць такую пароду неблагі, каб толькі ён не пракіс, як тое малако. Больш за 1000 чырвоных кароў завезлі на прадпрыемства в Усце яшчэ ў 2020 годзе. Купілі іх у Даніі за бюджэтныя грошы. 5 гадоў таму Лукашенко сюды ўжо прыязджаў і нават выпрабоўваў малако на сваёй свіце. Эйсман, Спасибо. я посмотрю, что с вами будет. У выніку прэс-сакратарка Лукашэнкі выжыла, і тады малаком пачаставалі ягонага сабаку. Шпіцу спадабалася, і гаспадар загадаў распаўсюдзіць чырвоных кароў па ўсёй краіне. Вот такие вот в каждом регионе. Чырвоным дачанкам навукоўцы абяцалі мясцовых кавалераў, каб вывесці унікальную беларускую пароду. Навошта яе выводзіць, калі, са словаў фермераў, эмігранткі і так добра пераносяць беларускую зіму і даюць больш малака, не паведамлялася. Во взаимоотношениях с человеком. Они очень добродушные. Да? Ну иди сюда. А? Малышка. Калі ў народзе кажуць, абяцанага 3 гады чакаюць, то з загаду Лукашэнкі прайшло 5 гадоў, але экспансія чырвоных кароў так і не пачалася. Для селекцыі дацкіх прыгажунь завезлі ў некалькі раёнаў, аднак замест масавага распаўсюджвання новай пароды старыя абяцанні. На беларускіх фермах у атачэнні кароў Лукашенко з'яўляецца нават часцей, чым на вайсковых палігонах у атачэнні вайскоўцаў. І калі рэальнай вайны, каб праверыць баяздольнасць арміі няма, то страты пагалоўя нібы военные. У вас как дохли телята в прошлом году, так дохнут и сейчас. Гучным фіаска лукашэнкаўскія планы скончыліся не толькі ў жывёлагадоўлі. Правалам завершылася мадэрнізацыя дрэваапрацоўчых заводаў за 4 мільярды долараў. Даўгі ляглі на дзяржаўны бюджэт. Страты ад мадэрнізацыі цэментных заводаў каля 2 мільярдаў долараў. Светлагорскі цэлюлозны камбінат пакінуў не толькі вялізныя пазыкі, але і экалагічныя наступствы. Прыбытак біятэхналагічнай карпорацыі ў 3 разы меншы, чым планавалася. Доўг таксама фактычна пераклалі на плечы падаткаплатнікаў. Эканамічную катастрофу скончылася гісторыя добрускай папяровай фабрыкі, шклоўскага газетнага заводу, аршанскага льнакамбінату. І гэта толькі частка мегапраектаў, якія ператварыліся ў мегадзіркі для бюджэту краіны. Экономика развивается на вольном рынку, а не по загаде чиновников. По загаде может быть только заўжды той самый неэффективный колгас, где, як сам же Лукашенко казаў, коровы будут обосранные стоять, выбачайте. Когда мы корову в Дании завозим, так может модели развития сельской господарки так само поглядели у Дании. Такими темпами твои внуки состарятся, и датской красной породы у нас может не быть. Кто его знает? Темпами, да. На думку самого Лукашэнкі, галоўная прычына фатальных правалаў у адсутнасці дысцыпліны. Але тое самае ён казаў пра дысцыпліну 5 гадоў таму на гэтым самым месцы. Пара змяніць крылаты выраз «Дзень сурка» на год чырвонай каровы, а лепш на больш звыклую для беларускіх чыноўнікаў пяцігодку. Зміцер Смак, Белсат.
Больш за 200 грамадзянаў Узбекістану, пра працоўную міграцыю якіх надоечы дамовіліся Лукашенко і Мірзіёеў, ужо ў Беларусі. Паводле прэс-службы агенцтва міграцыі пры кабінеце міністра Узбекістану прыбылыя грамадзяне гэтай краіны будуць працаваць у сельскай гаспадарцы і жывёлагадоўлі, даставілі працоўных мігрантаў чартарным рэйсам. Працоўных мігрантаў з Узбекістану Лукашенко запрасіў падчас візіту прэзідэнта гэтай краіны Шаўката Мірзіёева. Але узбецкія мігранты прыехалі без сем'яў, хоць Лукашенко запрашаў прыязджаць якраз-такі з сем'ямі. Пагадненне падпісалі з камітэтам па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебска аблвыканкаму. Паведамлялася, што працаваць яны будуць у Бешанковіцкім, Віцебскім, Лёзнінскім і Шумільнскім раёнах. З дапамогай працоўнай міграцыі ўлады спадзяюцца вырашыць праблему недахопу працоўных рук, асабліва ў сельскай гаспадарцы. Раней Лукашенку не ўдалося завабіць у Беларусь запланаваныя 150 тысячаў мігрантаў з Пакістану. Рассельгаз нагляд часова забараніў пастаўкі ад 3 беларускіх вытворцаў за паўторныя парушэнні. Паводле расійскага ведамства забарона пачынае дзеяць ужо з заўтрашняга дня. Прадукцыя адгружаная да 14 ліпеня ўключна, то бок сёння, цытата, прымаецца ў звычайным рэжыме. Канец цытаты. Часовае абмежаванне датычыць мяса птушкі, скідзельскай птушкафабрыкі, ялавічыны каўбаснага цэху вытворчае прадпрыемства «Данапрыз» і сыроў тураўскага малочнага камбінату. У мясной прадукцыі знайшлі бактэрыі кішачнай палачкі, а ў сыры рэшткі лекавага прэпарату аміна-антыпірыну. Адначасова яшчэ 7 беларускіх вытворцаў перавялі на ўзмоцнены лабараторны кантроль. Між іншае, гэта прадукцыя агракамбінату «Дзяржынскі», агракамбінату «Сноў», гарадзенскага мясакамбінату. Калі ж падчас дадатковых правяранняў выявяць паўторныя парушэнні, у дачыненні гэтых прадпрыемстваў таксама ўвядуць абмежаванні на экспарт. Першая ракетка свету ў Менску Арына Сабаленка перарэзала чырвоную стужку на новых тэнісных кортах, названых ейным імём. Спартоўка правяла майстар-клас для юных тэнісістаў, а таксама адказала на пытанні заўзятараў. Падрабязнасці прыезду Сабаленкі ў Менск у матэрыяле Аліны Скрабуновай. Это будет эпик, ребят, это будет эпик. Просто, ребят. Под песні і танцы, а таксама з хлебам і соллю сустракалі першую ракетку свету Арыну Сабаленку ў нацыянальным аэрапорце, куды яна прыляцела разам са сваім жаніхом, бразільскім бізнесоўцам Георгіесам Франгулісам. Разам з параю быў і Эш, гадаванец Арыны. Усе разам яны прыляцелі на бізнес-джеце турэцкай авіакампаніі «Плюрас Джет». Всем привет! Ждите меня в Минске. И Эша тоже. Вау, крутяк. Все, Минск, жди. Афіцыйна галоўная прычына прыезду Сабаленкі ў Менск – адкрыццё тэнісных кортаў у сярэдняй школе нумар 86, роднай школе спартоўкі. Медыяплатформа First and Red, амбасадаркай якой выступае Сабаленка, піша, што менскія корты Tiger Hood натхнёныя характарам тэнісісткі і візуалізаваныя праз ейны вобраз тыгрыцы. First and Red належыць букмекерскаму бренду Fonbet. Ёсць рэкламны контракт з букмекерам, у букмекераў грошаў вельмі шмат. Яны могуць сабе дазволіць прывесці спартсменку ўзроўня Арыны Сабаленкі, куды захочуць. Вось, гэта дакладная піар-акцыя. Навошта гэта патрэбна самой Сабаленцы? Не ведаю, і зараз насамрэч ёсць пэўная праблема у спартыўным сэнсе, то бок раннія вылеты на апошніх турнірах, і адчуваецца па гульні нават, што ёсць такая пэўная нервознасць. 3, 2, 1, режем! Официально корты Tiger Hood объявляются открытым. Трапіць на афіцыйнае адкрыццё кортаў імя Сабаленкі і з ейным удзелам можна было па папярэдняй рэгістрацыі. Падчас адкрыцця кортаў спартоўка, якая з'явілася ў атачэнні адразу 8 ахоўнікаў, правяла майстар-клас для юных тэнісістаў, а таксама паблік-ток. Свае пытанні заўзятары маглі пакідаць пад адпаведным допісам у тэлеграм-канале First and Red. Які матч быў самым цяжкім у вашай кар'еры? Як вы спраўляецеся з паразамі? Ці пазнаёміўся ваш жаніх з вашымі бабулямі?
Спасибо всем большое, что пришли. Так здорово видеть столько много одеток, которые поддерживают и дают мне тоже силу. Такі фармат паблік-току абараняе Сабаленку ад пытанняў пра вайну, якія пераследуюць яе ледзь не на кожным інтэрв'ю і прэс-канферэнцыі. Сёлета беларуска адказала часопісу Esquire, што відавочна яна не хоча вайны, бо ніхто яе не хоча. А ў 2023 годзе з яе выбілі прызнанні і наконт самога Лукашэнкі. Я не падтрымліваю вайны, гэта значыць, не падтрымліваю Лукашэнкі менавіта цяпер. І тым не менш, Сабаленка вінная Лукашэнку за падтрыманне на самым пачатку сваёй кар'еры. Ён дапамог ёй пазбавіцца ад нявыгаднага кантракту з расійскім менеджерам і тым самым адкрыў дарогу ў вялікі свет. Таму самая галоўная інтрыга прыезду Сабаленкі ў Менск, ці сустрэнецца яна з Лукашэнкам. Я думаю, что Соболенко будет иметь шмат таких праблемаў і праблемаў менавіта з пункту гледжання іміджа, бо можа быць і тыя бренды, якія здесь зараз там працоўнічаюць, яны просто могуць пераглядзець сваё стаўленне да Соболенко. Карацей, я думаю, што для іх гэта будзе каштаваць даволі дорага. Таму мне все ж таки падавалася, што яна вельмі не хоча гэтай там патэнцыйнай гіпатэтычнай сустрэчы. Нягледзячы на паразу ў 1/8 фіналу Уімблдонскага турніру, Арына Сабаленка працягвае ўзначальваць рэйтынг жаночай тэніснай асацыяцыі. Аліна Скрабунова, Белсат. У Беларусі расце колькасць кіберзлачынстваў. Па выніках першага паўгоддзя яны склалі ўжо 35% ад усіх зарэгістраваных злачынстваў. Пры гэтым, паводле следчага камітэту, шкода пацярпелым вырасла амаль на 60%. Пад уплывам ашуканцаў за паўгода людзі прадалі 41 кватэру, 1 дом і 1 аўтамабіль. Пры гэтым у 10 выпадках продаж нерухомасці ўдалося спыніць. Дзякуючы пільнасці натарыусаў і рыэлтараў, злачынцы ўсё часцей выкарыстоўваюць штучны інтэлект і відэазванкі ад імя кіраўнікоў дзяржаўных органаў. Ахвяраў пераконваюць у тым, што яны бяруць удзел у сакрэтных аперацыях затрымання злачынцаў. Святлана Алексеевич не будзе пісаць кнігу пра каханне, прынамсі пакуль што. Затое зараз нобелеўская лаўрэатка актыўна сустракаецца з удзельнікамі пратэстаў 2020-го і піша пра тое, што адбылося з беларусамі ў тое лета. Гэтыя ды іншыя падрабязнасці свету беларускай культуры сабрала мая калега Наста Печанькова на Мальдзіс-фэсце ў Варшаве. Я думаю, мэта нашага фестываля – гэта просто служить пляцоўкой для людей, которые занимаются белорусской культурой, которые занимаются белорусской историей и, умовно кажучи, занимаются беларускасцю як такой. Аб'яднаць тых, хто працягвае ствараць Беларусь нават далёка ад яе. З такой ідэю ў Варшаўскім музеі сучаснага мастацтва прайшоў Мальдзіс-фэст. На адной пляцоўцы сабраліся пісьменнікі, мастакі, даследнікі, музыкі і культурныя дзеячы, каб абмеркаваць, чым сёння жыве беларуская культура ў міграцыі і якой яе бачыць свет. Фэст адкрыўся прэзентацыяй новага артэфакта калекцыя «Мальдзіс», ініцыятывы, якая збірае, вяртае ў беларускую культурную прастору каштоўныя прадметы, звязаныя з гісторыяй нашай краіны. Калекцыю папоўніў партрэт жанчыны габрэйска-беларускага мастака Якава Балглея. Працу здабылі дзякуючы 3 мецэнатам праз аўкцыён у Нямецчыне. Гэта мастак з Беларусі. Ён нарадзіўся ў Брэсце, але ўсё сваё жыццё правёў па-за межамі Беларусі, у Францыі перадусім, дзе быў найбольшая папулярнасць і пры гэтым застаецца малавядомым для Беларусі. І таму мы, калі вярталі гэтую карціну, партрэт дзяўчыны, мы акурат вельмі хацелі, каб дзякуючы гэтаму ён мог стаць больш вядомым там, дзе ён нарадзіўся. Адной з галоўных падзеяў была сустрэча са Святланай Алексеевич. Нобелевская лаўрэатка ўпершыню падрабязна расказала пра новую кнігу. Паводле пісьменніцы, яна амаль адмовілася ад ідэі напісаць твор пра каханне, а замест гэтага працягне даследаваць феномен чырвонага чалавека. Але ўжо праз досвед пратэстаў 2020 года, вайны ва Ўкраіне і жыцця ў эміграцыі. Сейчас я должна признать, что нет, этого не случилось, никакого конца красного человека. Красный человек сидит в Кремле, красный человек стреляет в Украине. То есть красный человек еще живет
Вострою выйшла дыскусія з кіраўніком свабоднага тэатру Мікалаем Халезіным, які разам з удзельнікамі імпрэзы разважаў, якія культурныя праекты сёння патрэбныя беларускай супольнасці. Для меня не хватает проектов, которые интегрированы в европейский мировой контекст. Если ты шаг за шагом идешь в это направление, то ты приходишь. А если ты остаешься в своем пузыре, это не работает. Тогда ты должен изобрести, например, какую-то уникальную форму, которую еще мир не видел, что сложнее. Праект «Этыка» прысвяціў размову захаванню беларускіх традыцыяў. А выдаўчыня Валентина Андрэева разам з экспертамі абмеркавала, хто нясе адказнасць за творы ў эпоху штучнага інтэлекту. Апошнім часам сапраўды стала прыходзіць шмат рукапісаў або работ, у якіх, напрыклад, ілюстрацыі выкананыя штучным інтэлектам або пераклад выкананы штучным інтэлектам. Скажу адразу, што гэта заўважна. І пакуль што часцей штучны інтэлект не такі цікавы ў творчасці, як чалавек. Фіналам фэсту сталася дыскусія пра тое, што беларуская культура можа сказаць свету сёння. Удзельнікі разважалі пра яе ролю ва ўмовах эміграцыі, вайны і адсутнасці свабоды на радзіме. Наста Печанькова, Белсат. На гэтым тыдні ў Беларусь пачала вяртацца абяцаная сіноптыкамі сапраўдная летняя цеплыня. Аднак непагадзь не адступіла бясследна. Ураган прайшоўся па Віцебску, а Гомель часткова ператварыўся у Венецыю. Якіх бедаў нарабіла стыхія ў абласных цэнтрах, падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Студэнты, працаўнікі арганізацыяў, камунальныя службы і ратаўнікі. Сёння ў Віцебску ліквідавалі наступствы учорашняга ўрагану. На дапамогу віцебскім калегам нават прыслалі дадатковыя брыгады Міністэрства надзвычайных сітуацыяў з 3 раёнаў вобласці. Увечары 13 ліпеня на абласны цэнтр абрынуліся моцныя дажджы. Паводле сіноптыкаў выпала 4 міліметры ападкаў, або каля 19% ад дэкаднай нормы. Плюс шквалісты вецер з хуткасцю до 15 метраў за секунду. Не вытрымаў нават бюст Леніна ў цэнтры гораду. Што праўда, помнік правадыру пралетарыяту вярнулі на пастамент. Вот такое вот в центре творится безобразие. Дасталася атрыбутам фестывалю «Славянскі базар», які пачнецца ў Віцебску 16 ліпеня. Стыхія пашкодзіла горад майстроў ды паваліла рэкламныя стэнды. Істотна пацярпеў і віцебскі зоапарк. Установу прыйшлося часова закрыць. Паводле сіноптыкаў, непрыемнасцяў у Віцебску нарабіў не цыклон Бернадет, што абрынуўся на Беларусь у канцы мінулага тыдня. Да цэлага шэрагу неспрыяльных з'яваў надвор'я прывялі высокая тэмпература паветра і вільгаць, патлумачыла дзяржаўнаму выданню «Віцбічы» інжынер-сіноптык Ксенія Ванцовіч. Разам з тым, адзначыла экспертка, падобныя стыхіі летам, як правіла, маюць лакальны характар. Таму учорашняя непагадзь пакінула сляды ў асноўным у цэнтральнай частцы Віцебску, ад чыгуначнага вакзалу да плошчы Перамогі. Богдана Хмельницкого. Мы плывем. Паваленыя дрэвы і затопленыя вуліцы пабачылі напярэдадні і жыхары Гомля. Дапамагаць адпампоўваць ваду давялося падраздзяленням Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Гэтак на вуліцы Лепяшынскага залева падтапіла падворак і жылы дом. Паводле МНС вада паднялася вышэй за ўзровень падлогі, аднак абышлося без пацярпелых. Пры гэтым за апошнія некалькі дзён Гомель праз стыхію ўжо не ўпершыню ператвараўся ў Венецыю. Пасля пятнічнай залевы гарадскія ўлады прызналі, ліўнёўкі не далі рады з плынямі вады праз смецце, якое назбіралася на кратах люкаў. Для развязання праблемы раніцу суботы на вуліцы гораду вывелі працаўнікоў дарожнага рамонтна-будаўнічага трэсту. Аднак учорашняя непагадзь паказала, праблема не ў засмечаных кратах, а ў канструкцыйных абмежаваннях ліўневай каналізацыі, піша выданне «Флагшток». Прапускной здольнасці сістэмы відавочна не хапае, а выпраўленне сітуацыі будзе патрабаваць немалых выдаткаў з бюджэту. Апроч ліўняў і моцнага ветру, навальніцы. Аднаму з гомельцаў нават, так бы мовіць, пашчасціла злавіць маланку на камеру тэлефона, калі тая ўдарыла паблізу людзей на пешаходным мосце. Заўтра паводле Белгідрамету на большай частцы тэрыторыі Беларусі ападкаў не прагназуецца. Аднак сіноптыкі абвесцілі аранжавы ўзровень небяспекі праз спёку. На поўдні краіны ў дзень паветра прагрэецца да плюс 31 градуса. Ірына Юрыева, Белсат.
Ну что ж, в объективе на сегодня все. Были новины в наших социальных сетках и на сторонце belsat.eu. Ну а информационный вечер протягивается. Господарство чакае студия Белсат, у якой сегодня идеальное надворье, потому что проведем мы ее разом с цудовной Юлией Лобановой. Дзякуй, Валерый. Вітаю, спадарства. Сёння у студыі вось што. Арына Сабаленка прыляцела ў Менск адкрыць корты ў роднай школе. Ці атрымаецца ў зоркі сусветнага тэнісу захаваць нейтральны палітычны статус. Пагутарам з палітычным аглядальнікам Віталём Цыганковым. Таксама даведаемся, куды знік мерч з лагатыпамі беларускіх ВНУ, якое дачыненне да яго маюць хакей і сям'я Лукашэнкі. Пра гэта пагаворам з журналісткай бюро медыа Ксеніяй Вазнікоўцай. Запрашаю. Ну и, вядома ж, не абыдзецца без нашай традыцыйнай апытаначкі. Ну что ж, шмат спорту у нас сёння, і дзякуючы Арыне Сабаленка, вядома ж, і дзякуючы нашай апытанцы. Уласна пытаемся санкцыі супраць беларускіх спартоўцаў. Вось як да іх ставіцеся, спадарства, што з імі трэба рабіць? Ці трэба ўзмацняць, ці трэба здымаць гэтыя санкцыі? Ну, альбо камусьці ўсё роўна. Вось такія 3 варыянты адказу у нас для вас. Калі ласка, галасуйце. Калі гэтыя варыянты не пасуюць, пішэце смела у каментарах. Ну і, уласна, да Арыны Сабаленкі. Першая ракетка свету наведала Менск пасля няўдалага выступу на Уімблдане. Разам з ёй у беларускую сталіцу прыляцелі ейны жених Георгіос Франгулес і любімы сабака па-мянушку Эш. У нацыянальным аэрапорце тэнісістку сустракалі чырвоную дарожку, караваем і народнымі танцамі. Афіцыйная мэта візіту – адкрыццё новых тэнісных кортаў і сустрэча з юнымі спартоўцамі. У Менск Сабаленка прыляцела чартарным рэйсам на бізнес-джеце адной з турэцкіх кампаніяў. Ужо сёння тэнісістка адкрыла ў сваёй роднай школе новыя корты, якія, паводле арганізатараў, натхнёныя яе вобразам і сімвалам – тыгрыцаю. Сабаленка правяла майстар-клас для юных тэнісістаў, сфатаграфавалася з заўзятарамі і адказала на пытанне падчас адкрытай сустрэчы. Праект рэалізавала медыаплатформа First and Red, звязаная з букмекерскім брэндам Fonbet. Пры гэтым галоўная інтрыга гэтай паездкі пакуль застаецца адкрытай. Сабаленка, якая неаднаразова казала пра падтрыманне ад Александра Лукашэнкі на пачатку сваёй кар'еры, пакуль не паведамляла, ці плануе сустрэчу з ім падчас свайго побыту ў Беларусі. Ну і сваю ацэнку візіту першай ракеткі свету Арыны Сабаленкі ў Менск нам даў спартовы блогер, аўтар YouTube-каналу «Чеснок» Ярослав Пісаренка. Я лічу галоўнае тут, што прыезд Сабаленкі ў Мінск гэта ў пэўным сэнсе такі стейтмент, бо дагэтуль яна ўжо вельмі даўно не была ў Мінску. Вось калі гэта было, падаецца, там, можа, паўгады таму, можа, трохі болей, яна заязджала ў Мінск, але мы пра гэта даведаліся проста праз там сторысы нейкіх ці пасты нейкіх людзей. Яна сама гэта ніяк не публікавала, скажем так, і Арына Сабаленка, якая вельмі актыўная ў соцсетях, у інстаграме, яна не зрабіла ні посціка, ні рылсіка, ні фотачкі з Мінску. Вось, гэта быў, ну, не тое, каб таемны нейкі візіт, але яна яго дакладна не афішавала. І хлебам, соллю спаткалі каля трапу самалёта, і гэта ўжо выглядае як такі суперпажаданы і госць, якога вельмі доўга чакалі. Таму, я думаю, тут увогуле гэта цікавостка не толькі з гэтых кортаў, але агулам, чаму менавіта зараз вось Арына Сабаленка вырашыла так пампезна уехаць у Мінск. І ў нашай студыі з'явіўся Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і вядоўца Белсату, з якім абмяркуем тэму. Віталь, рады цябе бачыць. Прывітанне. Прывітанне. Ну што ж, Ярослав Пісаренка адзначыў, што вось Сабаленка была паўгода таму, яна ніяк не афішавала гэты візіт, не зрабіла ані фотаздымку ў соцсетках, нічога. А што змянілася цяпер? Чаму яна так адкрыта прыязджае і ідзе на дастаткова такі, можа быць, рызыкоўны крок для сваёй
кар'еры? Ну, я бы не сказал, что это есть некая рызыка. Я думаю, то, что зараз я сустрэлі, гэта все-таки некая дамоўлена с афіцыйным уже беларускім бокам, даведаючыся про яе магчымы прыезд, відаць, так все наладзілі. Ну і тым больш адкрыццё школы, ну гэта немагчыма зрабіць неяк ціхенька, так, школу яе імя, заўважым, так, і дзе яна вучылася. Ну, плюс яна, канешне, разумее, што час ад часу ёй трэба прыязджаць, і, відаць, тыя, хто выйшаў з ёй на кантакт з беларускіх уладаў, таксама разумеючы гэта, ну, сказалі, ну, ты ж не можаш кожны раз так полупадпольна прыязджаць, ты ж народам любімая тенісістка, нумар 1 в свеце, народ тебя абажае, давай мы покажем, як тебе народ абажае. Вось, не хавайся, прыязджай. Ну, конечно, мы трошки, они так не кажуць, но самой справе разумеюць, мы трошки для сваёй прапаганды тебе, так сказать, выкарыстаем. Магчыма, я не ведаю, магчыма, будзе сустрэча з Лукашэнкам. Вот зараз, не ведаю, я бы дал там 70/30, что она будзе. Можа, завтра памылюся. Але так лагічна вынікала бы з таго, што як ее сустракалі, што Лукашенко захоча сустрэцца, моцна ее не прыцягваючы там да нейкай падтрымкі, а просто пагаварыць як с вялікай зоркай, не выцягваючы з яе нейкія словы падтрымкі, а просто сам факт. Там уже нарэжуць усмешкі, там смех, нейкія фразачкі, то, што зробіць гэта, каб сыграла на плюс Лукашенку. Віталій, але ж на плюс ўсё роўна сыграе, незалежна ад таго, сустрэнуцца ці не сустрэнуцца, таму што ездзіць у Менск можна такім топавым спартоўцам, калі ласка, ўсё пазітыўна, рэжуць гэтыя стужкі, ўсё файна. Ну так, чаму бы ёй нельга? Яна ж не пісала ніякія лісты супраць улады ў 2020 годзе. Але гэта таксама прыклад і для іншых, калі топавая спартоўка прыязджае, то калі ласка, могуць і іншыя ездзіць. Я маю на ўвазе гэта, то бок, можа, улады не будуць так моцна на яе ціснуць. Ну і не пісала лісты, але ў 23-м годзе на Ролан-Гаросе пад ціскам яна сказала, я зараз не падтрымліваю Лукашенко. Так, яна сказала, не падтрымліваю вайну, і заадно не падтрымліваю Лукашенко. Мы бачылі гэтую цытату. Это была сапраўды вымушаная цытата. Вот ведаеце, ладно, яна, вот расійскія хакеісты, все играюць в НХЛ. Там Овечкин, ён Путин тим. Команда Путина играе в ёй, ну так, до войны было. И неяк выкруцился одночасова, вот приблизно то же самое. Сказал, войну не падтрымліваю, але нічога супраць расійскіх уладаў не сказал. Ездзіць в Россию, там герой, вяртаецца в Америку, там герой. Это, ведаеце, складаная тэма. Я за спортом все жыццё сачу, за американскім асабліва, там, напрыклад, для баскетбалістаў. Это складаная тэма. Ты скажы, ты там за дэмакратаў, ці ты за рэспубліканцаў, адразу палова гледачоў цябе пачне не любіць. А у нас же яшчэ больш з гэтым складана. У нас вось пасля 20-го мы упершыню, можа, пачалі ставіцца да сваіх зорак менавіта з пункту гледжання іхняй грамадзянскай пазіцыі. Калі мы уже менавіта гэта ацэньвалі, калі асабліва в 20-м, 21-м все это было горача для большасці грамадзян Беларусі, магчыма, не так горача, як уже зараз, на жаль, але гэта было галоўным. Ці ты падтрымаў народ, ці ты падтрымаў дыктатуру. Зараз гэта, конечно, у меншай ступені, і людзі трошки, разумеюць рэалістычнасць там той же сітуацыі вось Арины. Калі яна збіраецца ездзіць в Беларусь, то она не можа казаць штосьці радыкальнага супраць Лукашэнкі, яго палітыкі. Калі яна бы это наговорила, она разумела бы, что все, гэта в пэўнай ступені, такі замок, шлагбаум, она уже не приедет на свою родиму. Ей гэта не хочется. Она поэтому сказала максимально мягко: отчепитесь, я супраць войны. Не расшифровываючи, супраць там российских агрессоров, кого просто абстрактно. Лукашенко недавно так само сказал, что они с Путиным так само супраць войны. Да. Таким же рэчышча, да. Ну, мы, аднак, вяртаемся до такого пытання, да вечна, вось это пытанне, ці спорт можа быць па-за палітыкай альбо не можа, ці сапраўды варта адчапіцца ад спартоўцаў такіх топавых, таму што, яны все-таки ўплываюць на такое паняцце, як нацыянальны гонар, і калі яны не будуць займаць нейкі выразна бок, то ёсць шанец, што гэты нацыянальны гонар будзе ў прадстаўнікоў розных палітычных плыняў. Альбо все-таки трэба выказвацца, як публічныя, медыйныя асобы. Ці можна развязаць гэтае пытанне? Сярод чэмпіяната свету па футболе, і можам параўнаць, хто-небудзь ведае нейкія выказванні Мессі там пра палітычныя праблемы?
Неяк удаецца яму быць на топе мінімум гадоў 15. І я бы не сказал, что он выказывался. Я ни разу не сустракаў такого, каб ад Месі патрабавалі. Ясно, что патрабавалі кім-нибудь. Напэўна, он сказаў там no comment, что-нибудь такое, і адвязались, і де-факто промаўчаў. То бок гэта сапраўды складаная праблема ў сённяшнім свеце, асабліва калі спартоўцы становяцца зоркамі міжнароднымі і ўспрымаюцца менавіта ў такім рэчышчы. Магчыма, у той жа Сабаленкі больш заўзятараў у ЗША, дзе яна жыве де-факта, чым Беларусі. Але яна не хоча ніяк губляць уж зусім сувязь Беларусі. І я кажу, гэта сапраўды складаная маральная праблема. Некаторыя ёсць, которые даволі ярка выказваюцца, но там адзін ёсць турэцкі баскетбаліст, які супраць дыктатуры, як ён называў, в Турцыі выказваўся, асабліва калі там былі спробы перавароту і гэтак далей супраць Эрдагана. Але ён все-таки не самы топ. Пэўны час там амерыканскія, напрыклад, баскетбалісты тыя ж выказвалі за Black Lives Matter. Але потым, калі, напрыклад, яно падтрымала там фактычна удары па Ізраілю, гэтай тэрарыстычнай 7 кастрычніка, Леброн Джеймс, самы вядомы на сёння спартовец у свеце баскетбаліст, ён адмежаваўся ад этого Black Lives Matter, как такога, де-факто расійскага супраць белых і супраць евреев руху. Так што вось часам, напрыклад, мы ведаем тыя ж амерыканскія каманды, большасць прыходзяць да прэзідэнтаў. Але некаторыя, менавіта ў баскетболе, бейсбольныя все прыходзяць. Там больш белых спартоўцаў, а некаторыя баскетбольныя не прыходзілі да Трампа. Таксама праява пазіцыі. Мы Трампу не любім, мы не прыйшлі. Это упершыню в гісторыі амерыканскага спорту такое. Так што я прывожу прыклады і за тое, але в нашым выпадку все-таки скажу, што для яе фактычна сітуацыя безвыходная в пэўным сэнсе, што она не могла радыкальна выказвацца супраць Лукашэнкі, разумеючы, што это будзе. Многія людзі змаглі, то бок яны паставілі сваю, як ты кажаш, сапраўды гонар, сваю пазіцыю вышэй за сваю магчымую спартовую кар'еру. І паплаціліся, мы ведаем, што вымушаны іграць в іншых краінах, хаця там той же беларускі футбаліст Шкурин лепш за ўсіх іграе сярод беларусаў футбол, гуляе в Польшчы. Але в зборную яму зачынены, так сказаць, варота і нават прыехаць, напэўна, яму рызыкоўна. Так што гэты выбар, што чалавек лічыць важней. Безумоўна, Сабаленка, напэўна, з самога пачатку сваёй кар'еры она не была нейкай палітычна актыўнай, грамадскі актыўнай. Яна проста хацела гуляць тэніс і для гэтага рабіла, як мы бачым в сюжэце, што лічыла патрэбным. Я думаю, в гэтым сэнсе пазіцыя не зменіцца і ці павінны мы ад яе патрабаваць такой, скажем, палітычнага сумлення, палітычнай актыўнасці, грамадзянскага сумлення, актыўнасці, калі ў ёй это няма, не то, чтобы она это хавала. Ее просто этого няма інтарэса да гэтых тэмаў. Мне хочется сказать, отчепитесь от меня, я хочу гулять в теннис. Мне здаецца, такая ее позиция натуральная, не придуманная. Аднак Сабаленка таксама дабілася ўжо ўсяго, яна мульцімільянерка, яна жыве ў іншай краіне, падавалася б, яна магла і не прыязджаць, але не хоча губляць, як ты сам адзначыў, сувязі з Беларусі. Ці можа на гэта ўплываць штосьці яшчэ? Напрыклад, гісторыя, калі Лукашенко дапамог ёй вырвацца з кабальнага кантракту з расійскім агентам, і цяпер яна адчувае такую пэўную удзячнасць і мусіць прыязджаць, і прынамсі тут школу адкрываць і паказваць. Я думаю, гэта таксама ёсць. Гэта, адкідываючы то, хто ёсць Лукашенко, ведаеце, як калісьці нам яшчэ да 20-го бывалі спрэчкі з нейкімі людзьмі, і такой аргумент гучаў, ён гучыць не толькі да Лукашэнкі, но я прывяду яго, нам это будзе найбольш зразумела. А ён мне кепского нічого не зрабіў. Вось такое. То, што іншых там саджае, застрэлівае, мне не... Так ёй зрабіў нешта добрае, пазбавіла гэтага кабальнага кантракту, у выніку чаго, дарэчы, я паглядзела, она стала на сёння, она другая сярод в гісторыі па заробку сярод жанчын-тэнісістак. Просто былі больш выдатныя перад ёй, але тады былі меншыя заробкі, яны істотна падвышаюцца апошнія гады, і за сваю кар'еру ёй усяго 28, але она ўжо выйшла на другое месца в гісторыі. Хотя, калі браць чисто досягнения теннисные, я всего 4 только турнира, то, что называется мейджора, Великого Шлема. Она ни разу не выиграла Wimbledon. Она выиграла американские открытые, US Open, Australian Open, и ни разу не выиграла еще French Open и Wimbledon. То бок она еще, номер 1 довольно давно, але не такого масштабу, як там Серена Вильямс, Штефі Граф. Ей пакуль еще трэба досягать, магчыма, все еще наперадзе в этом сенсе. Мы говорили про палітыку, про тое, наколькі складана рабіць гэты выбар маральны. Між тым,
міжнародныя арганізацыі, можна сказаць, падштурхоўваюць альбо дапамагаюць рабіць гэты выбар, калі уводзяць ўсё новыя паслабленні, скажем так, вяртанне на міжнародную арэну расійскіх, а з імі і беларускіх спартоўцаў, і успыхваюць там скандалы, там цяпер нават прапаноўваюць гэтым асацыяцыям абмяжоўваць еўрапейскае фінансаванне за вот такое падтрыманне, найперш расійскіх спартоўцаў. Як з гэтым быць, вось, калі працягваць гэтую лінію палітыкі? Гэта ніякіх, скажем, новых прычынаў для гэтага не з'явілася. Расія не спыніла вайну, Беларусь не перастала яе падтрымліваць, маецца на ўвазе агрэсію Расіі. Просто вот такое, ну, скажем, банальная вот стомленасць ад этого. Вось давно нема, нічога не мяняецца, давайте мы іх вернем. Ніякай, ну, змены. Там хаця была адна змена у расійскай. Яны, ведаеце, на гэта некаторыя звернулі увагу, што расійскія все этой федэрацыі, яны як бы, ну, прынялі, што вось гэтыя захопленыя тэрыторыі, яны іх не прадстаўляюць. І гэта было падставай. Нават адзін украінскі публіцыст пісаў, што вот што вы крычыце пра чарговую здраду. Украінцы, маўляў, вот, выніку вяртання расейцаў в спорт. Вы патлумачце гэта, што яны вярнулись в спорт таму, што яны прыпісалі в сваіх дакументах, што в Расіі, ну, как бы, в спартыўнай няма гэтых тэрыторый. В спартыўным сэнсе яны на іх не распаўсюджваецца суверэнітэт Расіі. Яны такі хітры ход зрабілі, вось, для чаго все гэтай федэрацыі пачалі зараз расслабляць свае абмежаванні для расейцаў. Вось. Так што это, ну, такая сапраўды хітрая дыпламатыя, але па вялікім рахунку сапраўды нічога не змянілася. Ну і, ну, я это, безумоўна, не падтрымліваю, але думаю, што гэта карозія будзе адбывацца, бо, ну, все-таки в гэтых федэрацыях краіны дэмакратычныя Европы прадстаўляюць свае там 40-50 краінаў, ну, з дробнымі там 50, сапраўды, а астатні свет 200 краінаў. І астатні свет, ён трошки па-іншаму ставіцца да расійска-украінскай вайны, чым ставіцца Еўропа і ЗША. Ну і таксама карупцыі ніхто не адмяняў. Ну, і гэты факт. Калі узгадваць выпадак з чырвонай карткай, хаця б на гэтым мундыяле, который цягнецца. Ну, напэўна, я не знаю, наколькі гэты істотны чыннік, але больш істотнае тое, што сапраўды, ну, вот эта вайна, калі намі абсалютна адназначна ўспрымаецца як агрэсія напад, то тым так званым глобальным поўднем, з якім спрабуе заігрываць Расія, яна ўспрымаецца як вайна Расіі супраць злобнага капіталістычнага імперыялістычнага захаду. А Украіна — гэта вот передовой отряд этого захаду. Поэтому, что нам дивно, чему там социология, умовно скажем, китайцы, индусы, там, арабские краины, показывают, что они в значной степени подтримывают Россию, мы просто ну, не можем уявить себе, как это можно. А вот можно, потому что они воспринимают свет так, что ось Россия супраць захаду нехорошего. Все ж таки, падсумоўваючы, хацелася б даведацца, як ты думаеш, які эфект будзе мець гэтая паездка на самую Сабаленку? Я маю на ўвазе і сярод беларусаў унутры Беларусі, ці гэта падвысіць яе нейкія рэйтынгі, жаданне беларусаў заўзець за яе. Ну і таксама тое, што гэтую паездку фінансуе расійскі букмекер, ці будзе мець нейкія наступствы у жаночай тэнішнай арганізацыі сярод заходніх, можа быць, спонсараў, партнёраў. Ну, гэта не ведала пра букмекера. Ну, в прынцыпе, ёсць спартсоўцы, якія рэкламуюць, 10 это забаронена, 10 не, якія рэкламуюць букмекерскія ставачныя канторы. Я думаю, там ніякого парушэння няма, але з улікам таго, што сапраўды ее как бы хапае сваіх грошай, вот мне это дзіўнае рашэнне, што она взяла спонсора для такой поездки, колькі там, не ведаю, десятков, сотен тысяч, не больше, напэўна, это каштуе этот самолет и поездка. Ну, але гэта такая дробязь, хотя и показальная. Что тычыцца стаўлення да яе, ну, ведаеце, я калісьці ў 13 годзе на блог написал на Свабодзе, ці павінна я ганарыцца Азаренка. Азаренка была першая такая беларуская тенісістка, якая ну, часам там выходила нават на номер 1, ненадолго, правда. Вот Сабаленко уже 86 тыдняў номер 1 у свеце тэнісным. І ну, там паставіла пытанне, што ці павінны мы толькі заўзець за нейкія чыста спартовыя якасці, ці павінны ацэньваць таксама вот тыя самыя чалавечыя і грамадзянскія. То, што для беларуса як маленькай нацыі было пэўны момант не важно. Нам абы вот наша зорачка, что-то на першым месцы, ці зорка, мужчына. Вось. А то, што для нацый такіх, ну, больш сталых, для амерыканцаў яны вельмі крытычны да сваіх зорак, іх
кожны, хто недзе напіша твіт, там штосьці выкажацца, это все абмяркоўваюць, крытыкуюць. Што тычыцца вот ее рэнамэ ў Беларусі, мне здаецца так, нават сярод, скажем, людзей моцна вот сярод нашого кола апозіцыйных да Лукашэнкі, і так, ёсць розныя меркаванні наконт яе, а уж самой Беларусі, мне здаецца, большасць все-таки, ну, ставіцца да ёй сімпатыі чыста вот за гэтага, што беларуска стала нумар 1, і не вельмі звяртае на яе палітычную і грамадскую пазіцыю. Гэта, ну, альбо людзі абыякавыя да палітыкі, альбо тым больш прыхільнікі Лукашэнкі. Такія дыскусіі, вось, якія мы зараз, все-таки, напэўна, больш характэрны вот, тым людзям, якія з дэмакратычнымі і праеўрапейскімі каштоўнасцямі, якіх трошкі вышэй планка патрабаванняў да людзей, в тым ліку да спартоўцаў. Так што, падсумоўваючы так, это будзе на руку, ну, умоўна скажем, рэжыму, прапагандзе. Як і ёй самой, она вырашыць свае праблемы некія, которые, можа, там, былі дакументальныя, ну, можа быць, там, жартавалі, пашпарт памяняць прыехаў, ну, што-небудзь такое, і зразумее, што ёй Беларусь, так сказать, прыязджаць можна і не схавана, і з гэтага зробіць шоу, которое ёй падабаецца, усім падабаецца, напэўна, будзе працягваць в тым жа рэчышчы. Ну, а каб была карысць усім, у тым ліку і тым, хто не падтрымлівае, робіць такі маральны выбар, трэба займацца спортом. Напэўна, гэтым і падсумуем нашу размову. Віталь, дзякуй вялікі. Толькі аматарскім, прафесійны спорт это не заўсёды прыносіць карысць здароўю. Дзякуем вялікі. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік і вядоўца Белсату, быў госцем студыі Белсат. Студэнцкі мерч, які ў 2017 годзе з помпою з'явіўся ў беларускіх універсітэтах, аказаўся звязаны з Дмітрыем Лукашэнкам. Да такой высновы прыйшлі журналісты расследавальніцкага праекту «Бюро». Паводле іх звестак, кампанія, якая адкрывала крамы з брэндавай прадукцыяй для студэнтаў, належала структурам, звязаным з сярэднім сынам Александра Лукашэнкі. Першым уласны фірмовы мерч атрымаў Беларускі дзяржаўны універсітэт інфарматыкі і радыёэлектронікі. Пазней такія ж крамы адкрыліся ў Беларускім дзяржаўным медычным універсітэце і Беларускім нацыянальным тэхнічным універсітэце. Праект падавалі як сучасную еўрапейскую практыку. Студэнтам прапаноўвалі адзенне і сувеніры з сімволікай сваіх БНУ. Расследаванне паказала, што кампанія «Універсітэцкія традыцыі», якая займалася гэтым бізнесам, была звязаная з прэзідэнцкім спартовым клубам, якім ужо шмат гадоў кіруе Дмітрый Лукашенко. Сярод саўладальнікаў таксама фігуравалі кампаніі і асобы, якія, паводле журналістаў, маюць дачыненне да найбліжэйшага асяроддзя сярэдняга сына Лукашэнкі. Сярод іх даўні партнёр Дмітрыя ў хакеі Яўген Кукушкін. Тым не менш, праект паспяховым не стаў. Паводле фінансавай справаздачнасці, апошнія гады кампанія працавала з мінімальнай выручкай і нават несла страты. У 2024 годзе ўсе стацыянарныя крамы закрылі, а продаж мерчу перанеслі выключна ў сацыяльныя сеткі. А ўжо цяпер з намі на відэасувязі знаходіцца журналістка бюро «Медыа» Ксенія Вазнікоўцава. Ксенія, вітаем вас. Добрый вечер. Ну, перадусім хацелася б па журналістку пацікавіцца, як вы заўважылі сувязь усіх трох кампаніяў, якія з'яўляюцца уласнікамі, маюць долі ў гэтых універсітэцкіх традыцыях з Дмітрием Лукашенком? Ну, когда мы, собственно, поняли, что за компанией «Университетские традиции» стоит президентский спортивный клуб, бессменным руководителем которого больше 20 лет уже является сам Дмитрий Лукашенко, ну, как-то выводы, что, скорее всего, остальные компании тоже могут быть каким-то образом через аффилированные лица связаны непосредственно там с Дмитрием Лукашенко или ПСК. И, собственно, так и оказалось, журналистская чуйка никогда не подводит, когда дело касается бизнеса семьи Лукашенко. Таксама цікава, чаму толькі 3 універсітэты было звязанае з гэтым бізнесам? Сложно, честно говоря, сказать. Я знаю, что помимо вот БГУИРа, БГМУ и БНТУ еще открывались подобные проекты, запускались, например, в БГУ. У них тоже есть свой студенческий магазин.
Вот, но, судя по всему, конкретно эти структуры отношения к нему не имеют, и это был проект каких-то других компаний, не связанных с Дмитрием Лукашенко. Ну, в целом, хотелось бы отметить, что на самом деле идея классная. Взяли какой-то опыт там европейских крутых университетов, да, очевидно, вдохновлялись Оксфордом, хотели приодеть белорусских студентов там в униформу своих альма-матер, но нужно понимать, что в БНТУ, при всем моем уважении, конечно же, не Оксфорд и не Гарвард, и студенты там тоже не готовы тратить деньги на вот этот аутфит. Ці гэта была адна з прычынаў, на вашу думку, па якой гэты бізнес абанкроціўся, можна сказаць, бо цяпер 6 000 рублёў фактычна выручка складае. Так увогуле незразумела, ці гэтая фірма здольная плаціць падаткі і нармальна функцыянаваць. Ну, на самом деле сложно сказать, потому что пик как бы продаж, скажем так, пришелся на более ранние годы, за которые у нас не удалось раздобыть какой-то финансовой отчетности для того, чтобы посмотреть, как в тот период происходили дела. Но думаю, что, скорее всего, как обычно, пострадала вот эта концепция за счет неграмотной реализации, потому что, как показывает практика, вот эти все белорусские функционеры и чиновники, они не умеют строить бизнес, да, они умеют зарабатывать деньги на всяких мутных схемках, там, реэкспорте, ну вот все, что касается какого-то нелегального бизнеса, да, вот в этом они мастера и профи. Но если мы говорим про обычную какую-то классическую коммерцию, рыночную экономику, то как бы навыки этих людей здесь неприменимы. И это здесь самый яркий пример. Ксения, але при гэтым, ну, як бы руки попросту опадают, когда думаешь про то, что як семья Лукашенко, которая по сутности володае Беларусью, может взять что за угодно, где за угодно, коли чагосьці не хопіць з бюджета узять, и каб у іх штосьці фінансава было не атрымалася, ну такое уявіць цяжка. Гэты ці з вашых расследаванняў, магчыма, вы сутыкаліся з яшчэ непаспяховымі бізнес-праектамі сям'і Лукашенко, альбо гэта такі, ну, можна сказаць, уникальный выпадок? Нет, это совершенно не уникальный пример. Есть еще несколько, я думаю, примеров. Я сейчас вот детально не вспомню, но это не единичный случай. Но тут нужно понимать в том, что если мы говорим про рядового бизнесмена, да, рядового белоруса, который пытается строить свое дело и свой бизнес, да, он вкладывает там какие-то свои сбережения или он берет кредиты, да, и для него прогореть бизнес, когда банкротится, но это смерти подобно, да. Когда мы говорим про бизнес семьи Лукашенко, нужно понимать, что у этих людей есть ресурсы, и объем этих ресурсов — это, по сути, весь бюджет страны. Да, и когда у тебя там один бизнес не выгорел, да, это не какие-то существенные потери. Здесь ты потерял, в другом месте ты заработал там x20, да, и, ну, как бы они могут себе позволить, да, вот здесь попробовать, не получилось, окей, идем дальше, да, но это не применимо к, ну, к людям другого порядка, да, к обычным белорусам, которым вот эта опция недоступна. Ксения, послухайте, а я вот так лагічна про гэта ўсё думаю, спрабую разобраться. На вашу думку, а які сэнс ввогуле тады сям'і Лукашэнкі займацца бізнесам самім, калі яны не ўмеюць, не атрымліваецца ў іх, замест таго, што ў іх добра атрымліваецца? Гэта папросту стрыгчы бізнесоўцаў, у якіх атрымліваецца працаваць. Есть у вас не всегда же во всех бизнесах напрямую как бы вообще завязана семья, да, очень часто, когда в бизнесах, которые есть приметы, что они связаны с семьей, да, там есть какие-то номиналы, аффилированные лица, доверенные люди и так далее. Понятно, что как бы такие персонали, они дают указатель на то, что, скорее всего, этот бизнес может иметь отношение там к семье Лукашенко, да, но там на 100% чаще всего где-то мы утверждать не можем, да, потому что все-таки как бы, ну, это все равно в меньшей степени автономные единицы, да, и они тоже могут там как-то попробовать в бизнес, да. Но в целом, если мы говорим, например, там про какие-то вот мелкие проекты, да, вот как вот этот вот мерж для белорусских вузов, да, нужно понимать, что он, в принципе, как бы от того, что он убыточный, это им не холодно, не жарко, потому что и вложения глобально там были не сильно существенные, да, но если мы говорим про какие-то крупные предприятия, да, например, там товаропроводящую сеть Билайн,
«Нафтогаза», которую тоже контролирует, например, Дмитрий Лукашенко, то там, конечно же, не будет никаких убытков. Они там все супер делают. Там многомиллионные прибыли, освобождение от НДС, от подоходного налога, там от налога на прибыль. То есть там у них все красиво. И вот этим вот они умеют заниматься. И, ну, есть как бы другие там примеры успешного относительно бизнеса там семьи, но не крупного, да, например, у Виктора Лукашенко есть там свои рестораны, там тот же «Лебяжий», который привлекает всю там эту а-ля белорусскую элиту в виде чиновников, там каких-то блогеров и так далее. Ну, сказать, что это предприятие убыточное, ну, довольно сложно. Посмотреть невозможно, потому что данные по этому бизнесу скрыты, как и большинство бизнесов, связанных с Виктором Лукашенко, они не предоставляют какой-то финансовой отчетности, да, но можно предположить, что ресторан, который как бы такими мытарствами, да, там построили, и на протяжении там более 10 лет там полная заполняемость, люди играют там свадьбы, ну, наверное, как бы можно говорить о том, что, скорее всего, он каким-то образом функционирует, и если не окупается, то как минимум не убыточен. Я б хацела яшчэ вярнуцца да вашага расследавання пра мэрч для студэнтаў і можа больш закрануць асобу Еўгенія Кукушкіна, чалавека, доля кампаніі якога належыць да універсітэцкіх традыцый. Цікава, што гэты чалавек з судзімасцю за спробу прадаць дзяржаўную таямніцу расійскім бізнэсоўцам. Ён лёгка пазней змог вярнуцца ў бізнес і ў спорт і таксама атрымаў за гэтае злачынства, за гэта абвінавачанне умоўны тэрмін, а не рэальны. Чаму менавіта гэты чалавек, на вашу думку, мог стаць бізнес-партнёрам Дмітрыя Лукашэнкі? Ну, здесь на самом деле еще важный нюанс с этим делом. Вот эти российские бизнесмены, это Кукушкин думал, что он продает бизнес, там какие-то там данные российским бизнесменам. Насколько стало потом известно из российской прессы, на самом деле это была такая операция КГБ, специальная операция, вот, и они, видимо, хотели как-то проверить его на чистоплотность, на добросовестность. Человек занимает как бы достаточно серьезную чиновничью должность при Совете Министров, да, и ну вот он, собственно, не выдержал испытания вот этим вот златом, да. Но, тем не менее, да, он действительно отделался уголовным, не реальным уголовным сроком, а условным, притом там с испытательным сроком, который, когда закончился, ему, собственно, вообще эту условку аннулировали, да, то есть как бы судимость погашена. Почему вообще он мог выбраться и почему он оказался вот снова в спорте, да, в хоккее и в бизнесе Дмитрия Лукашенко? Ну, во-первых, есть такая, конечно, вероятность, можно и допустить, что либо сам Дмитрий Лукашенко, либо кто-то там из его топ-менеджеров или близких ему там людей, бизнесменов, чиновников, да, мог как бы пролоббировать интересы этого Кукушкина, да, что значит, как бы парня надо вытащить. А второй вероятный вариант еще может заключаться в том, что помимо какой-то крыши, да, в принципе, такие люди для режима, они суперудобные, да, потому что ими легко манипулировать. На них есть компромат, на них уже есть папка там с абсолютно лайтовым уголовным делом, которое должно было перерасти в большой серьезный срок. Это продажа государственной военной тайны, да. И такими людьми очень просто управлять, и при любой возможности напоминать, что, значит, у нас есть на тебя папочка, у нас на тебя есть дело, и если ты сейчас там будешь как бы возникать и делать что-то не то, как нам нравится, то как бы, ну, вернешься туда, откуда мы тебя привели. И, ну, это не совершенно, этот Кукушкин, это не единственный пример того, как режим вот занимается вот этим системным шантажом белорусских граждан, вне зависимости там от их положения и принадлежности к чиновникам там или к рядовым белорусам. Таксама цікава, вы ў сваім расследаванні згадвалі, што Кукушкін старшыня рады ў аматарскай хакейнай камандзе «Шчыт», і ў 25-м годзе ён працаваў там як трэнер на чвэрць стаўкі і зарабляў 25 ставкі. Так, 1860 беларускіх рублёў за такую невялікую колькасць гадзін. Адкуль, на вашу думку, у гэтага аматарскага хакейнага клубу такія могуць быць грошы за гэтыя заробкі? Ну, если это общественное объединение, а любительский хоккейный клуб «Щит» — это общественное объединение, вероятно, деньги там проводятся по статье какой-нибудь из разряда там спонсорская помощь, да. Ну, к счастью, история знает много случаев, когда в тот же президентский спортивный клуб, да, вот эта спонсорская помощь выделялась в качестве, ну, как бы таких легализованных откатов, да. Поэтому, ну, скорее всего, оттуда.
У мяне таксама яшчэ пытанне, там яшчэ згадвалася жаночая каманда, таксама пантэры. Чаму з ёй не атрымалася? Чаму яна праіснавала там 3 года, здаецца, толькі? Што там не атрымалася? Ну, там не получилось, насколько я поняла, найти финансирование. Кукушкин там был генеральным директором или там главным тренером, вот. И это была единственная женская хоккейная команда в Беларуси, да, и, ну, как бы такое ноу-хау, если учесть, что это начало 10-х годов, я так понимаю, что как бы комитеты, которые отвечают за выделение денег там на различные спортивные организации, просто, судя по интервью Кукушкина, их не дали, видимо, потому что женский хоккей в Беларуси в начале 10-х, может быть, это было очень смело, может быть, просто не видели смысла как бы тратить, ну, какие-то государственные, в том числе, средства на поддержание вот этой вот концепции. Ксения, таксама пытанне, ці ўсё ўвайшло ў вашае расследаванне, вся інфармацыя, якую вы накапалі, альбо штосьці засталося, тому што, ну, самі ж ведаеце, як у журналістаў бывае, 20% ідзе ў матэрыял, а 80% інфармацыі застаецца, магчыма, новае расследаванне з гэтага будзе, ці штосьці яшчэ ёсць, чым можам падзяліцца ўжо цяпер з гледачамі. Ну да, на самом деле так оно чаще всего и бывает, потому что часть информации не входит, потому что она не особо значительная, часть информации не входит, потому что ее нельзя разглашать или ее невозможно проверить, вот, а часть просто придерживается на потом. С этим расследованием ровно такая же история. Буквально через пару недель, я думаю, опубликуем продолжение. Ці будзе нейкая інфармацыя пра тое, як уваходзіў Дмітрий Лукашенко са сваім праектам у беларускія ВНУ, ці, бо вы самі адзначылі, што неблагая ідэя, не думаю, што толькі аднаму яму яна належала, ці быў нейкі тэндэр агалошаны на гэта, увогуле, як было дамовіцца з універсітэтамі па памяшканнях, напрыклад, у якіх яны працавалі, прадавалі прадукцыю, ці ведаеце нешта на гэты конт? Я, если честно, на этот счет ничего не знаю, но я думаю, что несложно догадаться, что если у тебя компания, в которой присутствует непосредственно как акционер Дмитрий Лукашенко, да, то, я думаю, это не такая проблематичная задача договориться о помещении или договориться о том, чтобы пролоббировать свою идею. Вот яркий пример. У Дмитрия Лукашенко есть частное юрлицо, которое называется «Первая образцовая типография». Она занимается, ну, собственно, печатью типографии, да, там различные там опечатывают коробки, какие-то там, не знаю, этикетки, может быть, на бутылке, ну, что-то в таком формате, да, и вот, как выяснилось, почему-то многие государственные предприятия, которые сотрудничают с этой первой образцовой типографией, они почему-то, директора этих заводов и предприятий, они не могут по какой-то причине отказаться от этого сотрудничества с первой образцовой типографией, ну, не потому, что им очень хочется там заказывать там дороже у компании Дмитрия Лукашенко, а потому что физически это сделать невозможно, потому что это повлечет определенные последствия, да, и я думаю, что вот примерно по такому же принципу решаются абсолютно все вопросы, где участвует кто-то из членов семьи. Они же как-то смогли, ну, повлиять на Министерство юстиции, на единый государственный регистр юридических лиц индивидуальных предпринимателей, чтобы ну, в свободном доступе больше не было информации о том, там, кто теперь владеет фирмой, которой владел сын Виктора Лукашенко, да, или там, сколько теперь зарабатывает фирмы Людмилы Неронской, которые связаны непосредственно вот с кланом Виктора Лукашенко. Но они же как-то смогли повлиять, и это, между прочим, целое министерство. Ну, неужели вы думаете, что они не смогут договориться с несчастным БНТУ там, или БГУИРом? Ну, гэта нейкая... Власне, гэта сведчыць пра нейкая магія папросту. Ксения, дзякую вялікі вам за ваше расследаванне і таксама ўсёй вашай камандзе, таксама за размову сёння ў студыі Белсат. Ну і таксама будзем чакаць вас у нас з новым расследаваннем. Абавязкова дзякую вялікі, добрага вечара. Ну а мы спадарству нагадаем... Хорошего вечера. Дзякую вялікі. Ксения Везнікоўцава, журналістка бюро «Медыя», была разам з намі. А зараз пераходзім да нашай сталай рубрыкі «Жыццё рэгіёнаў», якую мы рыхтуем супольна з рэдакцыяй БГ-медыі. І перанясемся ў Віцебск. Там жыхары аднаго са шматпавярховікаў ізноў скардзяцца на праблему, якая, маўляў, не развязваецца ўжо некалькі гадоў. Пасля таго, як смеццеправод у доме заварылі, з яго пачала працякаць вада. Звароты ў камунальнай службы не дапамаглі, таму цяпер людзі рыхтуюць калектыўную петыцыю ў гарвыканкам.
На відэа, апублікаваным у сацыяльных сетках, відаць, як з заваранага смеццеправода паміж першым і другім паверхамі пастаянна прасочваецца вада. На падлозе лужыны, а вільгаць даходзіць нават да ўваходных дзвярэй пад'езда. Паводле жыхароў, такая сітуацыя працягваецца ўжо не першы год, а шматлікія звароты ў службу 115 выніку не далі. Дарэчы, гэта ўжо не першая праблема, з якой жыхары гэтага дому спрабуюцца дагрукацца да камунальнікаў. Яшчэ летась яны выкладвалі ў сацыяльныя сеткі відэа, дзе скардзіліся на пашкоджаныя прыступкі і на тое, што ўваход у пад'езд доўгі час не рамантавалі. Тады ролік таксама выклікаў шырокі рэзананс, але цяпер жыхары кажуць, што пасля гучнай гісторыі праблемаў не паменшала. У Пінску камунальнікі пачалі датэрмінова вяртаць гарачую ваду пасля выпрабавання ў цепласетак. Спачатку жыхарам абяцалі аднаўленне толькі 18 ліпеня, але асноўныя работы ўдалося завяршыць раней. Праўда, пашанцавала не ўсім. У некаторых дамах гарачай вады па-ранейшаму няма. Паводле Берасці Энерга цяпер сістэму цеплазабеспячэння паступова запаўняюць вадою. Гарачае водазабеспячэнне ўжо аднаўляюць на вуліцы Берасцейская, таксама ў мікрараёнах Заходні і Жамчужны. Запуск адбываецца паэтапна, каб пазбегчы гідраўлічных удараў і новых аварыяў. Гэта ўжо не першае маштабнае адключэнне сёлета. У траўні і чэрвені без гарачай вады засталіся іншыя раёны Пінску. Аднак нават датэрміновае вяртанне гарачай вады не зняло ўсіх пытанняў да працы гарадской камунальнай гаспадаркі. Апошнія месяцы пінчукі неаднаразова скардзіліся на якасць халоднай вады. У некаторых раёнах у ёй фіксавалі павышанае ўтрыманне жалеза. Таму для шматлікіх жыхароў праблема ўжо даўно не толькі ў часовых адключэннях, але і ў надзейнасці ўсёй інфраструктуры. Ну што ж, на гэтым ўсё. Застаецца толькі падсумаваць наше апытанне. Дзякуй усім, хто ўзяў удзел у ім. Санкцыі супраць беларускіх спартоўцаў трэба ўзмацняць, лічаць 61% нашых гледачоў, глядачак, которые прагаласавалі. Дзякуй, спадарства, вам і за гэта, а таксама за вашу увагу. Ну і, канешне, з вамі сёння быў Валера Руселік. Ну і непараўнальная Юлія Лабанова. Да сустрэчаў.